Дарога да храма нелёгкая, у кожнага яна свая. Гэта не толькі фізічны шлях, але і духоўны. Я веру, што кожны знойдзе свой шлях да храма. І я ў тым ліку. Царква для мяне гэта месца, дзе людзі моляцца, просяць упакаенне, аб здароўі рода, а некаторыя замальваюць там свае грахі. Актуальнасць работы заключаецца ў тым, што праблема даследавання гісторыі асобных церкваў застаецца адкрытай і для гістарычнай навукі, і для асобных прыходаў. Мэта даследавання – вызначыць асаблівасці станаўлення Петропавлаўскай царквы ў вёсцы Вялікія Жухавічы. Для дасягнення мэты былі вызначаны наступныя задачы. Вы іх бачыце на слайдзе. Аб'ект даследавання – Петропавлаўская царква ў вёсцы Вялікія Жухавічы. Прадмет даследавання – гістарычнае развіццё прыходу ў вёсцы Вялікія Жухавічы да пачатку 19 стагоддзя. Было вырашана шляхам аналізу, сістэматызацыі публікацый, фотаматэрыялу, сустрэч і гутарак з прыхажанамі дасягнуць пастаўленай мэты і вырашыць вызначаныя задачы. Вёска Жухавічы мае даволі цікавую гісторыю. Так у 1449 годзе Неміровіч атрымаў ад вялікага князя літоўскага маёнтак Жухавічы, пра што згадваецца ў тагачасных дакументах. У цэнтры вёскі Вялікія Жухавічы размешчаны храм святых апостолаў Петра і Павла, пабудаваны ў 1745 годзе з дрэва ў выглядзе карабля на сродкі князя Карла Радзівіла. На 1879 год у храме меліся ўсе неабходныя для набажэнства рэчы. Сёння ў царкве знаходзяцца як сучасныя, так і старажытныя абразы. У алтары вялікая ікона Святая Троица з заступным надпісам. Сия икона пожертвовала сию церковь от прихожан Даниила и Розалии Карпович в 1827 году, обновлена в 1859. Под образом першеверховных апостолов Петра и Павла есть запись в память 4 апреля 1866 года под Успением Пресвятой Богородицы, память 25 мая 1867 года. Под великой иконой Миколая Чудотворца сделан надпись в память 2 апреля и 19 ноября 1879 года. На жаль, ніхто са старажылаў, з кім прыходзілася гутарыць, не ведае, аб чым сведчаць гэтыя даты. Голгофа. Распяцце Христа Збавителя, зроблены цудоўнымі рукамі майстра з земляка Андрэя Кандзіры. У інтэр'еры абразы 18 стагоддзя апостолы Фома і Іоанн, мяжы 18-19 стагоддзя, Маці Божая з дзіцем і Йохі Перамаганосец, образ великой мученицы святой Варвары. Под образом Серафима Саровского гравировка в дар Великожуховицкую церковь Александра Бычка в память избавления его от смертной опасности 1 ноября 1905 года при крушении поезда к станции Псков. У 19 стагоддзі у сельскай мясцовасці ў межах сучаснага Карэльскага района была масавая непісьменнасць насельніцтва. Мяне зацікавілі кароткія даведкі пра Вялікажухавіцкую аднакласную жаночую царкоўна-прыходскую школу, заснаваную ў 1884 годзе. Тут займалася 36 дзяўчынак, і адначасова выкладчыкам закона быў пратэерэй Іосіп Зубковіч. Яго стараннямі і клопатамі школа была добра ўпарадкавана. Была бібліятэка з некалькі дзясяткаў падручнікаў і духоўных кніг для домашняга чытання. Быў створаны царкоўны хор з 10 дзяўчынак, які рэгулярна спяваў у царкве. Іосіп Зубковіч нарадзіўся ў 1822 годзе у Пінскім павеце. У 1847 годзе скончыў Мінскую духоўную семінарыю. 9 верасня 1847 года уступіў у шлюб з дачкой памерлага бацюшкі сяла Вялікай Жухавічы Іванам Сухомскай Еврасіняй. У тым жа годзе пасвечаны ў сан іерэі Вялікажухавіцкай царквы Новагрудскага павета. У 1890 годзе узведзены ў сан пратэерэя. 58 гадоў аддадзены ім нашаму прыходу, прысвяціўшы ўсё жыццё на высакародныя духоўныя справы. 17 кастрычніка 1888 года цягнік, у якім ехала сям'я цара Александра III і яго світа, пацярпеў крушэнне. Дзякуючы рашучнасці і фізічнаму складу імператара ўвогуле ніхто не пацярпеў. З нагоды гэтых падзей, як адзначыла ў царкоўных ведамасцях за 1892 год,
протоиерей Великожуховецкой церкви Новогрудского уезда, Минской епархии Иосиф Дубкович и прихожане этой церкви построили каменную колокольню около названной церкви стоимостью 1200 рублей. Наша церква является одним из самых старожитних помників древляного дойлідства з рисами барокко. З Божою допомогою, якої ніколи не спиняється богослужіння. У церкві панує атмосфера духовної єдності, навідують храм святари со своїми прихожанами, навідування розділяє внутрішню прихожость храму. Нелегкий криж клопоту об захованні нашої святині, з годністю несуть прихожани на своїх плечах. Усі ми стараємося зберегти нащадкам гэты старожитний помнік древляного церковного дойлідства з рисами барокко, бо без церкви нема врятування. Гэта наша спадщина. Нехай допоможе нам Боже. Дякую за увагу.